Мінула больш за палову тысячу гадоў з таго часу, як партугальскія караблі спусціліся за Гібралтарскі праліў і ўздоўж паўночнай Афрыкі накіраваліся да мора Ценебраска. Адукаваныя людзі таго часу, што чыталі Пталамея і Тацыта, верылі, гэта месца канец зямлі. Далей ідзе адна пустэча, за якой жывуць толькі цмокі. А старажытныя легенды сцвярджалі, што на геркулесавых стаўбах выбіты засцерагальны надпіс «Нон плюс ультра». Далей некуды. Гэтыя словы павінны былі засцерагаць баракоў ад заўчаснай смерці. Але ў хуткім часе адзін чалавек, пра якога пойдзе гаворка ў нашым невялікім відэа, зменіць многае. Ён нават паўплывае на змену гэтага надпісу. У канцы 15 стагоддзя па сканчэнні рэканкісты, калі геркулесавыя стаўбы становяцца часткай Іспаніі, і іспанскі кароль Карлас I загадае прыбраць з надпісу часціцу «нон» і атрымаецца плюс ультра за межы. Эпоха вялікіх геаграфічных адкрыццяў змяніла карту свету і пашырыла прасторы чалавечага мыслення. Геаграфічныя адкрыцці – гэта не толькі паднятыя ўгору парусы каравел, якія рвуцца праз сэльву канкіскадораў. Гэта не толькі чарнаскурыя рабы на вуліцах Лісабона, які прапах спецыямі, як і ўсё каралеўства. Гэта ў першую чаргу сацыяльны эксперымент і пераасэнсаванне ранейшага. З экспедыцый у гавань вярталася толькі 1/3 частка караблёў. Найбольшая вядомасць выпала на долю каравелам Крыстафора Калумба, які ў 1492 годзе перасеў Атлантычны акіян. Менавіта пра гэтага чалавека легенду і пойдзе гаворка ў нашым роліку. Калумб першым перасек Атлантычны акіян, Карыбскае і Саргасавыя моры. Ён лічыцца адкрывальнікам Амерыкі, хоць археолагам вядома, што яе берагоў дасягалі яшчэ вікінгі. Сам Крыстафор да самай смерці быў упэўнены, што адкрыў шлях да заходніх берагоў Азіі. Ён шукаў Індыю. Экіпаж караблёў Калумба пераважна складаўся са злачынцаў, якіх ставілі перад выбарам быць забітымі ці адправіцца в экспедыцыю. Як не цяжка здагадацца, многія з іх выбіралі другі варыянт. Маракоў-добраахвотнікаў у такі далёкі шлях знаходзілася няшмат. Вельмі цяжкая была дарога. Канкурэнцыю краінам, якія прэтэндуюць на права называцца радзімай вялікага мораплавацеля і адкрывальніка Амерыкі, могуць стаць Беларусь і Польша. Партугальскі гісторык Мануэль Роза, які больш за 20 гадоў даследуе біяграфію Крыстафора Калумба і яго генеалагічнае дрэва, сцвярджае, што сапраўдным бацькам Крыстафора з'яўляецца польскі кароль у выгнанні Уладзіслаў III, унук караля Польшы і вялікага княства літоўскага Ягайлы. Гэтая версія не беспадстаўная. Знешнасць Калумба ніяк не падыходзіла пад іспана-партугальскі тып. Быў ён светласкуры, меў светлыя вочы і валасы, і паходжанне Калумба вельмі доўгі час хавалася. Пра Уладзіслава III вядома тое, што ў бітве пад Варнай у 1444 годзе ён прапаў. Спачатку думалі, што яго забілі туркі, потым, што ён папаў у палон. Але гэта не пацвердзілася. Цела яго доўгі час шукалі, але на поле бітвы так і не знайшлі. Гэтаму яго лічылі безвесткі прапаўшым. А ёсць такая версія, што ён застаўся жывы. Тайна перебраўся ў Партугалію, дзе ажаніўся на прадстаўніцы партугальскай знаці, якая і нарадзіла сына Калумба. Ну а мы напамінаем, подписывайтесь на наш канал, цісніце падабайкі, пішыце каментары, шукайце нас у Instagram.